А ці ведаеце вы, што 100 гадоў назад, у 1920-х годах, існавала адразу дзве дзяржавы з назвай Літва. Адна з іх, Літоўская рэспубліка, займала тэрыторыю сённяшняй Літвы, акрамя Віленскага краю. А другая дзяржава, якая называлася Сярэдняя Літва, аб'ядноўвала Віленшчыну і частку паўночна-заходняй Беларусі. Утварыў гэтую дзяржаву і кіраваў ёй ураджэнец Ашмяншчыны, генерал Люцыян Жаліговскі. Цікава, што ён лічыў старажытнае Вялікае княства літоўскае сэрцам славянства. Вось што ён пісаў. Літва была сэрцам славянства не толькі геаграфічна, яна была ім маральна. Яна адна з усіх славянскіх народаў магла лёгка пагаварыць з усімі, як з Польшчай, так з Расіяй і з Украінай. Дзеячы беларускага нацыянальнага руху актыўна далучыліся да пабудовы маладой дзяржавы Сярэдняя Літва. Вацлаў Івановскі стаў міністрам прамысловасці, а Браніслаў Тарашкевіч – міністрам адукацыі. Уявіце сабе,